Усім прывітанне, мяне завуць Вераніка і я займаюся амерыканскімі візамі апошнія 8 гадоў. І сёння я буду распавядаць пра адзін тып візы. Гэта віза катэгорыі B1, B2. Гэта катэгорыя падыходзіць да турыстычных падарожжаў, да бізнес-трыпаў, а также для тых, хто хоча атрымаць нейкую медыцынскую паслугу на тэрыторыі ЗША. Поспех таго, атрымаеце вы візу ці не, залежыць ад двух фактараў. Першы гэта анкета на амерыканскую візу. У амерыканскай анкеце ёсць некалькі такіх якараў, на якія візавы афіцэр звяртае ўвагу. Першы галоўны момант гэта сямейнае становішча. І тут не абавязкова, каб гэта быў муж ці жонка. Візавы афіцэр, ён амерыканец, і ў іх таксама лічыцца грамадзянскі брак. Гэта тое самае, калі як звычайны брак, але няма ніякіх папер, якія могуць гэта пацвердзіць. Другі момант, на які візавы афіцэр звяртае ўвагу, гэта ваша агульная логіка падарожжа. Тут галоўнае, каб мэты вашага падарожжа супадалі з агульнай гісторыяй. Напрыклад, чалавек, які хоча атрымаць турыстычную візу, плануе вандроўку і ніколі нікуды ён не выязджаў за мяжу, ні ў якіх краінах не быў. І у візавага афіцэра на такім выпадак ёсць адно пытанне: а чаму адразу Амерыка? Вакол цябе шмат краін, якія ты можаш з'ездзіць. Чаму менавіта Амерыка ў гэты раз? У такіх турыстаў яны ніяк не вераць, таму хутчэй за ўсё яны адкажуць у візе. Калі, напрыклад, хтосьці падаецца да бізнес-трыпаў, тут таксама важна, каб мерапрыемства, якое будзе адбывацца на тэрыторыі Амерыкі, супадала з агульнай дзейнасцю, то бок з працай, якую чалавек выконвае ў сваім звычайным жыцці. Трэці важны момант гэта ваша праца. Тут вельмі важна, каб яна не была такой універсальнай. Напрыклад, дзяўчынка, якая робіць манікюр ці педикюр на тэрыторыі Беларусі ці на тэрыторыі Польшчы, яна прыязджае ў Амерыку і можа адразу займацца той же самай працай і зарабляць грошы. Ёй не трэба для гэтага атрымаць нейкую адукацыю ці атрымаць новы нейкі досвед на тэрыторыі ЗША. Яна можа рабіць менавіта той ж самы, ні ў чым сабе не адказвае. І ў такія падарожжа візавы афіцэр таксама не зусім верыць, і ён можа адказаць у візе. Таму праца, якую чалавек выконвае ў сваім звычайным жыцці, то Беларусі ці ў Польшчы, яна ўсё ж таки павінна патрабаваць нейкую адукацыю, вопыт працы. І гэта вельмі важна, каб усё ж таки гэта не была не універсальная праца. Апошні момант, але ён не меней важны, чым усе тыя, якія я пералічыла, гэта, канешне ж, турыстычная гісторыя. Я ўжо троху гэта закранула, калі распавядала пра логіку вашага падарожжа, але ўсё роўна, калі чалавек кудысьці выязджае у іншыя краіны, першае, аб чым думае візавы афіцэр, што гэта чалавек, які быў ужо ў выдатных краінах, у якіх такая сталая эканоміка, напрыклад, ён з'ездзіў туды і вярнуўся. То бок, як мігранта яго можна не ацэньваць. І другі важны момант. Часцей за ўсё гэта гаворыць яшчэ о фінансах чалавека, таму што ўсё ж таки падарожжа патрабуюць грошаў. І калі чалавек выязджае за мяжу, хутчэй за ўсё у яго са сродкамі ўсё добра, і яму можна давяраць як турысту. Гэта галоўнае, агульна, што датычыцца анкеты. Канешне, тут нельга казаць, што нейкі адзін момант ён важны, а усе астатнія яны ўжо не такія важныя. Гэта ўсё нейкі комплекс, які разам цалкам візавы афіцэр разглядае. Вось вы запомнілі гэтую анкету, і другі не меней важны момант гэта інтэрв'ю на амерыканскую візу. Тут трэба ведаць, што ўсё ж таки сваё рашэнне візавы афіцэр прыймае ў той момант, калі ён з вами размаўляе. Вашу анкету не бачыць да таго, як вы прыйшлі, і сваё рашэнне не прыймаюць да інтэрв'ю. Яго прыймаюць менавіта ў той момант, калі з вами размаўляюць. Само інтэрв'ю працягваецца 1-2, у некаторых выпадках там троху больш хвілін. І вось у гэты момант візавы афіцэр разумее, можа ён вам даць візу ці не. Інтэрв'ю прыходзіць, вы знаходзіцеся як у банку. Вы таксама стаіце, паміж вамі і візавым афіцэрам знаходзіцца шкло, праз якое вы размаўляеце. І першае, аб чым трэба памятаць, калі вы ідзеце на інтэрв'ю ў амбасаду, гэта тое, што вы будзеце размаўляць з чалавекам. Трэба памятаць пра першыя ўражанні. Таму першы савет, які я магу даць, абавязкова быць ахайным. Таму што чалавек будзе ацэньваць вас у гэты момант тое, як вы ўсё ж таки выглядаеце. Візавы афіцэр будзе глядзець на вас, глядзець на даныя, якія ёсць у яго анкеце, якую вы запаўнялі дагэтуль, і
пытаць на тым, што ўказана ў анкеце. Самыя такія распаўсюджаныя пытанні гэта якая мэта вашага падарожжа, з кім плануеце падарожжа, колькі часу плануеце знаходзіцца ў ЗША, чым вы займаецеся. Зразумела, што амаль што кожны будзе хвалявацца, таму што гэта ўсё ж такі інтэрв'ю, у кагосьці гэта галоўная мэта трапіць у Амерыку. Хтосьці думае, што для таго, каб атрымаць візу, абавязкова трэба мець нерухомую ці рухомую маёмасць. Але гэта вось зусім ніяк не ўплывае на то, будзе ў вас віза ці не. Не трэба браць нейкія такія дакументы на інтэрв'ю, яны ну ніяк не ўплывуць. Наадварот, калі хтосьці прыносіць з сабой там вялізную стопку гэтых папер, нічога добрага ў гэтым выпадку не атрымаецца, таму што так візавы афіцэр бачыць, што штосьці не так, навошта вы столькі ўсяго з сабой бярэце раді звычайнай турыстычнай візы. Адзіныя даведкі, якія насамрэч могуць быць карыснымі на працягу інтэрв'ю, гэта даведка з працы, што вы насамрэч працуеце ў нейкай кампаніі, зарабляеце там грошы і за вамі застаецца нейкая пазіцыя. Даведка з вашага банкаўскага рахунку. І на гэтым усё. У большай частцы выпадкаў, такіх звычайных, для звычайных турыстычных віз, патрабуецца паспарт, даведка з банка і даведка з працы. Усё астатняе, пра што ходзіць шмат міфаў, якія ніяк не датычацца амерыканскіх віз, яны большай частцы не патрабуюцца. Адмовы бываюць, і гэта нармальна, і гэта ні ў якім разе не кропка. Пасля адмоў таксама можна атрымаць візу. Камусьці трэба будзе пачакаць, зразумець, чаму менавіта была адмова ў гэтай візе і што можна зрабіць, каб палепшыць сітуацыю на будучыню і як падавацца ўжо ў наступны раз. Як можна пабачыць, амерыканская віза гэта тая ж самая віза, як віза ў Еўропу ці ў нейкія іншыя краіны. Яе магчыма атрымаць, гэта не складана, і калі вы звярнеце ўвагу на ўсе тыя пункты, якія я пералічыла, у вас павінна ўсё атрымацца. Таму я спадзяюся, вы трапіце ў ЗША і ваша вандроўка мара абавязкова адбудзецца.